Лабараторная работа. Вывучэнне ізатэрмічнага працэсу. Абсталяванне. Штатыў з лапкай, шкляная трубка, запаяная з аднаго канца, мензурка з вадой пакаёвай тэмпературы, паддон, рулетка, барометр анероід. Па барометры вызначаем ціск паветра ў пачатковым стане. Вымяраем даўжыню слупа паветра ў трубцы ў пачатковым стане. Апускаем трубку адкрытым канцом у мензурку з вадой. Назіраем за паступленнем вады ў трубку. Вымяраем даўжыню слупа вады, якая ўвайшла ў трубку. Вымяраем рознасць узроўнем вады ў мензурцы і трубцы. Вылічыце даўжыню слупа паветра ў трубцы ў канчатковым стане. Вылічыце ціск слупа вады, прымаючы пад увагу, што шчыльнасць вады роўная 1000 кг на кубічны метр, а значэнне паскарэння свабоднага падзення роўнае 9,81 метра на секунду ў квадраце. Вылічыце ціск паветра ў трубцы ў канчатковым стане. Вылічыце адносіны ціскаў і даўжынь слупа паветра ў трубцы. Параўнайце атрыманыя вынікі і зрабіце вывад. Вылічыце адносную хібнасць вымярэння адносін ціскаў. Абсалютную інструментальную хібнасць барометра і абсалютную хібнасць адліку вызначыце па табліцы ў дадатку. Вылічыце абсалютную хібнасць вымярэння адносін ціскаў. Вылічыце адносную хібнасць вымярэння адносін даўжынь слупа паветра. Абсалютную інструментальную хібнасць і абсалютную хібнасць адліку вызначыце па табліцы ў дадатку. Вылічыце абсалютную хібнасць вымярэння адносін даўжынь слупа паветра. Запішыце вынікі вымярэнняў у выглядзе здвоеных няроўнасцей. Параўнайце атрыманыя інтэрвалы значэнняў і зрабіце вывад. Пры якіх умовах для вызначэння параметраў стану газу можна выкарыстаць ураўненне ПВ роўна канстанта? Чаму пры выкананні дадзенай работы працэс змянення аб'ёму паветра можна лічыць практычна ізатэрмічным? Што ўплывае на дакладнасць атрыманых вынікаў?